Тут нарадзілася, тут і прыгадзілася. Мужик тракторист. Мама кажа, кланяліся мы людзям, а цяпер людзі нам будуць кланяцца. Мне тут добра, я тут дома, я тут на свабодзе. Я нікога не баюся, я нікому не падчыняюся. І да бабулі ніхто не едзе. Только в огород узарали. Мне надо той город. Чагайны куды лятуць. Чаму ім тут блага? Некалі было бядней, некалі было багацей. А я думаю, што жыць добра. Святая, как хлеб, деревенька моя. И вот, моя детка, сколько живу я тут, никто ни разу не постукал в окно. Только раз вечером вот под это окно подошел человек, гляжу лицо, не завешено, шторы я не завешиваю. Бабушка, скажи мне, где то и той живете, что люди были. Все, более никогда никто не побеспокоил, никогда. У нас нема ни пьяниц, ни курящих, ни бандитов ніякіх. Ні. Спокойная вёсачка была. Ну, так зрабілася, што ўсё. Нема нікога. Дети, блины остынут. Я драники хотела, каб горячее ели. Хто любіць яйкі крепко запеченые, а хто любіць усмятку. Все, хай запекается, понятно. До стола, до стола, до стола. Во гэты мой холодильничек купленный за журавіны. У Журавіны можете приезжать, бо у мяне рядом Журавіны. 200 метров до болота и Журавіны. Принести тяжко, назбирать там повалився и назбирал. Дают заказ, усе хлопцы, мне журавіны, мне журавіны. Кому 5, кому 3 килограммы, поскольку грошы ў пакет, и яму грошы ў пакет. И тогда я наразваживаю. И мне привезла Анина матка. Это холодильник. Это ткали настольники на стол. Теперь же все купленное. А на человек помер, теперь навязуть и накрыет столы и все. А давнее ж надо было, каб накрытый стол был своим. О, это уже я сама ходила за узором у Долгинова до своих и принесла на узор эту. Бо гэткую можно постелить под труну вот тут вот. А тады и труну закрыете, к мяне поховаете. Что, бабуль? Что, бабуля вечная? Ай, Сколько можно человеку жить? Тут народилась, тут и пригодилась. Вышла замуж молодая, у 17 годов. А муж так само из этой вёски. На 10 годов был старейший. Обманил молодую. Ну, не обманил, не. Мне еще, может, 16-й год только пошел. И сразу за мной стал ухаживать. Мама ему сказала, смотри мне, если ты обманешь, то вот тебе будет палка. Молодежи ж было много. Вечером сяло, и он меня подвел до хаты, сели на лавце. Липа там у нас великая была, под липой сели, а мама ж видеть. Мама вышла и сказала ему, что не ходи за ей, бо иная, что у меня не девка. Детки, не критикуйте хотя меня. И свадьба была, но карточек свадебных не было, бо не было кому сфотографировать. А свадьба была, уся родня собралась, и музыка, все было, як мабыть. Усе хлопцы, все молодые едут, а я была на ферме самая старейшая почти. И як только что, як пошло слово секс, І ўсе гэтак рагочуць, ідуць да мяне на карыты садяцца. Хто прывёз доктара, хто прывёз асемінатара. І ўсе ў мяне збіраюцца, у мяне все да гені. Усе сяло, бо у мяне ўсяды праход быў чысценькі, памецена. Было як усё да толку. Дык, як прызвалі баба Геня, і ўвесь калхоз баба Геня. А цяпер, як ксёндз у нас ёсць, дык ён не завець мяне баба Геня, ён завець не. Запытаўся мяне, як зваць мне по отчеству. Я сказала: «Никодимовна». Ну і ўсё, і Никодимовна. У ксяндза я Никодимовна. Ксяндзу некалі сказала, кажу, ой, да споведзі як пашла, што Никодимовна зрабіла? Кажу: «Чалавека крэпка скляла». Ой, боже мой, боже. Кажу, я гэтак даглядала, гэтак качачкі за вуліцай плавалі. Ён прыляцеў наяве, увидел іх, паляцеў, узяў ружьё, прыляцеў, пастраляў іх. Кажу: «Каб ты імі удавіўся». Говорю: «Тозік, успокойся. Нікога нема». Нічого ксёндз не сказаў мне. Кажу, мы так цешыліся з іх, з гэтых качак, і сёлета ёсць. Такія селезні головы зялёныя, красивые, плаваюць. Я з іх цешуся. А ён прыляцеў, пастраляў. З якой ты рацыі? Гэтак ты ўжо наеўся іх. Это мама зарабіла ў Латвіі грошы на гэту шафу. Лета прарабіла і зарабіла. І тут у нас за ракой вёска Матыкі, там рабілі шафы. Эту шафу мама рабіла, а надо ж пасечыць, спаліць. Ну, яно ж хату некалі закапаюць. Хлапцы скажуць, што будзем абкашаваць, як я памру. Будзем даглядаць, хто яе будзе даглядаць. І да бабулі ніхто не едзе. Только в огород узарали. Он мне надо той город. Курей держала. Тузик пускал у будку нестися курей. Сам выйдет, а куры несутся. А он доволен, як я, як много ляжить. Як мама померла, после мамы я скорой продала корову. Ну что деленную буду корову держать, а те ж легко. А тогда, як я вышла замуж, уже стал трактор. Мужик тракторист. Мама говорит, кланялись мы людям, а теперь люди нам будут кланяться. Свой тракторист. А рабіў на такім спутнику, даўней такія трактары былі невялікія. Усюды заедзеце, гной вывезці, і ўсё зрабіць, і дровы прывезці. Мне тут добра, я тут дома, я тут на свабодзе. Я нікога не баюся, я нікому не падчыняюся, нікога не ўважаюся. Гэта мамін брат у Амерыцы. А гэта даўнейшая картачка з Амерыкі, брат і з жонкай і сястра братава. Гэта тата, а гэта мой мужик. Гэта яшчэ альбом у Францыі. Цётка Фелька ў Францыі была. Замуж выйшла за Володю ў Францыі. Маміна сестра. Як даўней, чым даязджалі, як туды чорт данасіў. У Францыі была маміна сестра. Надта, детки, цяжкая судьба была. Цэлы век у працы, цэлы век, сколько жыву. Цяпер ужо не. Хачу — раблю, хачу — не раблю. Аўталаўка прыйдзе, есть привязить. Я не люблю с автолавки хлеба. Мне привозят с Кривичей хлеб. Такие и зернышками. Вот я этот хлеб люблю. Мне привозят. От злой чернобыльской беды прикрый городных деточек ты и белорусский зболелый край. Не покидай, не покидай. Мати Буцлавская, мати святая, перед тобою головы схиляем, нас до сябе ты пригорни, от зла и бед оборони, родимый край оборони. Гэта першая песня пачалася ў Будславе, як гэта пасля Чарнобыля. Сынок, тут песень, глянь, по общей тетради. Але гэта я ходила петь. І ходили, пели. І вот уже цяпер уже не. Но яшчэ в осень я пела. Але там уже я пошла, только что там моя кума была. Песенник сядзіць без зубоў, які я тоже песенник. Мой мужик яшчэ як дзецюком быў, дык кажуць, я ўжо з Крывічэй з работы на ровары ездзіў. Дык кажуць, я чую, дзе моя Геня ёсць, як салавей. А хочаш, спяю яшчэ «Деревеньку мою»? Деревня моя, деревянная, дальняя, смотрю на тебе я, прикрывшись рукой. Ты в легком платочке июльского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Тебе называю по имени отчеству, святая, как хлеб, деревенька моя. Ну, потроху вот она продадена там на конце ёсць. Там тоже с Буцлава купили, але казали, человек поехал заработки. И продаются теперь тут один на великан человек ходил по вёсцы, каб купить хату. И з Вялейкі племянника майго сын, доктор, у Германию полетел. Из Невасёлак з гэтых Лашук полетел у Германию, і сям'ю ўжо забраў. Чага яны куды лятуць? Чаму ім тут блага? Некалі было бядней, некалі было багацей. Последние гады уже было добра. До смерти маму слухала. Мама, мне тое і тое, мама, мне тое і тое. Я слухала маму. І я ніколі не назову бабуля. Я ніколі, і нам сяде у мяне мама, бо мы з ёй цэлы век прагаравалі. Як хто б наша баба. Якая я табе баба? Я табе мама. Все ў парадку, дзякуй Богу, дзяцей. Дык вот дзеці раз'язджаюцца. Чага яны раз'язджаюць? Чым ім блага тут? Едьте ў Залессе, вот целый курорт, увесь гарод травой заросший. Ляжите на солнце, загорайте. Хочете, карасёў за вуліцай ловите. Свае карасі. А я думаю, что жить добра. У нас есть подарунок от 21 века. Так, шопер. Будете ходить. Так, тканый шопер. Гэта будзе, знаешь, кому машина? Тимуру. А тут перники. Мы рядом. О, як автолавка моя. Ну вот до нас эта автолавка приходит, сзаду открывается, и тут сбоку окно открывается.